Міністэрства адукацыі павінна вызначыць месцы правядзення экзаменаў. Запісваць працаўніка з іншай краіны будзе працадаўца, але плаціць давядзецца самому работніку. У склад экзаменацыйнай камісіі ўвойдуць не толькі выкладчыкі, але і супрацоўнікі аддзелу грамадзянства і міграцыі. Тым часам у пакістанскім сегменце тык-току шырацца ролікі з чэргамі пад беларускім пасольствам. तुम्हारा वीजा कब लगेगा? Выданне «Позірк» заўважыла, што на сайце пакістанскага бюро працаўладкавання за мяжой ужо размешчана больш за 250 вакансіяў у нашай краіне. Сярод іх праца ў будаўніцтве, пераапрацоўванні рыбы ды іншае. Пра з'яўленне ў Беларусі работнікаў з Пакістану загаварылі ў красавіку. Тады Лукашенко падчас сустрэчы з прэм'ер-міністрам гэтай азіяцкай краіны Шэхбазам Шарыфам казаў пра магчымасць прыезду ў нашу краіну да 150 тысячаў працоўных мігрантаў. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік у нашай студыі. Віталь, добрый вечар, дзякую, што знайшоў час прыйсці да нас. Бачым, што ўсё тут гэтая сітуацыя развіваецца з гэтымі пакістанцамі, але ці будуць яны ўвогуле замарочвацца, каб вучыць мову расейскую ці беларускую і потым здаваць? Як гэта будзе дзейнічаць? Ну, у пэўным сэнсе ім, напэўна, прыйдзецца на нейкім этапе, залежыць ад таго, якія ў іх будуць спецыяльнасці і які накірунак найперш гэтая міграцыя атрымае. Магчыма, в меншай ступені можна чакаць, што на нейкіх такіх спецыяльных вытворчасцях, дзе яны будуць масава, скажем, знаходзіцца і не вступаць в контакт, што называецца, з мясцовымі кіраўнікамі, з насельніцтвам, можа быць, ім асабліва і не давядзецца вучыць. Но мне ўяўляецца это малаверагодным все-таки. В любой такой сітуацыі мігранты вучаць краіну, якой яны працуюць. Ну, я толькі удакладню пра тое, дзе яны будуць працаваць. Пакуль што мы ў аб'ектыве паведамлялі, што вядома пра 250 вакансіяў для пакістанцаў у нашай краіне, і гэта ў сферы пераапрацоўвання рыбы і морапрадуктаў заробкам каля $500. Зусім невялічкія заробкі, мне падаецца, можна іх з гакам перазарабіць у разы, напрыклад, у еўрапейскіх краінах. Ну, не выключана, канешне, што многія тыя, хто стаіць зараз в чэргах у беларускіх амбасадах, консульствах у Пакістане, яны якраз менавіта разглядаюць Беларусь як такі трамплін для далейшага скачка на захад. І яны разумеюць, якія ёсць заробкі ў Беларусі. Я думаю, яны ўсе валодаюць інфармацыяй, якая існуе в СМІ і ў інтэрнэце. І вось сапраўды не ўяўляецца, што калі в Пакістане там заробак сярэдні 300, ну, Беларусі 600-700, што яны ўяўляюць эту беларускі заробак, які ім прапаноўваецца 500, як нейкую мару, дзеля якой трэба кідаць краіну і ехаць. Многія з іх відавочна, напэўна, разглядаюць, пабудзем там год, 2-3, а потым паедзем далей на захад. А можа быць, адразу на захад. Ну, нешта не до конца тут ясна справа агулам з этими пакістанцамі, бо Александр Лукашенко ясна конкретно заяўляў 150 тысяч, такую лічбу, так, пакістанцаў. Цяпер мы маем 250 на конкретнае прадпрыемства па перапрацоўкі рыбы, так, тое, што нам вядома, і тое, што нам вядома, што прамысловасць цяпер у Беларусі на мяжы стагнацыі. Сельская гаспадарка, як ляжала, так і не паднялася дагэтуль з кален. Так. Ну і вынікі па заробкі па краіне у нас уже ад вясны фактычна запаволены рост. То бок это відавочна, што проста Беларусь не ў стане будзе прымаць, ну, і нават 1000, так, как бы, куды это людзі могуць. Таму дэфіцыт кадраў — это галоўная праблема для беларускай эканомікі. І весь час эканамісты, ну, я калі пыталіся, гаварыў, што яны вымушаны будуць гэты дэфіцыт пакрываць мігрантамі. Вось, гэта было дастаткова чаканае. Ну, ясна, што 150 тысяч нейкая фантастычная лічба ў стылі Лукашэнкі, сказаць нешта прыемнае таму палітычнаму лідару, з кім ён сустракаецца. Але факт, што тысячы паедуць, і факт, што праца ім знойдзецца за такі, ну, скажем, сярэднебеларускі, альбо нават трошкі ніжэй за сярэднебеларускі заробак, улічваючы, што на правінцыі гэта блізкі да медыяльнага заробку, гэта, напэўна, ёсць. І гэта ж ва ўсіх краінах, ну, вот, можна сказаць, чаму на захадзе, з аднаго боку, мясцовыя не хочуць працаваць на такіх так званых працоўных спецыяльнасцях. Вы не знойдзеце ўжо зараз Германіі там дворніка, там, ці, напрыклад, нават рабочага, такого простага немца. Гэта, звычайна, будуць працаваць мігранты. З аднаго боку ёсць беспрацоўе, з іншага боку все кажуць, што мігранты патрэбны для эканомікі. Так і ёсць, бо мясцовыя не хочуць працаваць. Ужо ў Польшы большасць там на будовах працуе украінцаў, можа быць, беларусы, меншай ступені іншыя краіны. Палякі ўжо самі пачынаюць не хацець такую фізічную працу рабіць. Але ты сабе уяўляеш, каб, ну, дворнікамі ў Беларусі працавалі пакістанцы, ці там на трактары па полю. Дворнікі в Расіі, в Москве толькі таджыкі і узбекі дворнікамі, рускіх там няма. Туркменістан заняў першае
месца па імпарту працоўнай сілы ў Беларусь, больш за 10 тысяч, і толькі потым ідуць іншыя краіны у тым ліку. Ну, Туркменістан тут асаблівы артыкул, яны все-таки праз універсітэты, яны все-таки большасць вучацца. В універсітэтах была самая вот эта великая группа, это туркменистанцы и китайцы. Еще с початку нулевых. Да, и гэта просто они представляли, тут они платили, они, скажем, не бедные пераважно, это трошки іншая миграция, не та бедная, про которую мы кажем про пакистанцев. Я думаю, что гэта, конечно, будзе выкликать тым ліку пэўныя сацыяльныя пытанні, праблемы, но приедуць, напрыклад, гэтые, тысячи, может быть, для пачатку сотні людей, яны, ясна, что яны едуць пакуль, что на першым этапе не сем'ямі, это едуць маладыя мужчыны працоўнага ўзроста. У іх яны будуць спрабаваць нейкія наладзіць, скажем так, контакты з насельніцтвам. Яны будуць спрабаваць шукаць себе, нейкія, в тым ліку, не ведаю, как бы сказать, мягчэй, сексуальныя контакты з мясцовымі дзяўчынамі. І гэта будзе выклікаць, ясна, в тиктоках беларускіх і где заўгодна, это будзе выклікаць пэўную сацыяльную напружанасць. Прытым, калі кажуць там беларусы, вось ім, што не падабаюцца пакістанцы, трэба ж таксама шчыра казаць, калі б это былі, умоўна скажем, шведы, немцы, там, мігранты в Беларусь, ніхто бы не был супраць. Все-таки ёсць такое стаўленне менавіта з пункту гледжання таго, як асобныя, скажем, нацыянальныя супольнасці паводзяць на захадзе, гэта вельмі па-рознаму. Ёсць больш крымінагенныя, ёсць менш, і гэта нельга назваць там умоўна, скажем, нейкім расізмам, бо, напрыклад, ёсць такая статыстыка даволі дакладная па нейкіх злачынствах, перш за ўсё гэта вот менавіта Афганістан, Пакістан і Паўночная Афрыка, то бок там, Марокко, Егіпет. Вось няма злачынствам, напрыклад, у мігрантаў з Азіі ўсходняй, там кітайцы, карейцы, в'етнамцы, малайзійцы, яны просто нават у іх узровень злачынства меншы нават у мясцовых насельніцтваў, чым у датчан там, ці ў немцаў. А ёсць супольнасці, которые вылучаюцца больш такой, скажем, крымінагеннай паводзінамі. І, безумоўна, Пакістан, вот во всіх гэтых рэйтынгах Европе, пакістанцы, яны да гэтых супольнасцяў адносяцца. Так, тут у нашым чаце трансляцыі вельмі эта тэма таксама адгукаецца жыва. Саша Бусел піша, кітайцы, якія працуюць, ім кіруюць начальнікі кітайцы, якія ведаюць добра па-рускі. Вось, цікава, як у нас яшчэ это будзе адбывацца, хто імі будзе як кіраваць, колькі гэтых пакістанцаў, калі дадуць рады здаць гэтыя экзамены на мову расейскую ці беларускую. Это ж не так проста пакістанцу, так беларусу пакістанскую. А яшчэ раней прадстаўнік Міністэрства ўнутраных спраў Пакістану, дакладней міністр, на сустрэчы з беларускім міністрам Іванам Кубраковым заявіў, што прыедуць лепшыя з лепшых. То бок гэта, напэўна, высокія прафесіяналы маюць прыехаць. Яны ж, беларускія ўлады, безумоўна, хочуць, вось, скажем, змякчыць гэтую сваю заяву. Яны убачылі негатыўную рэакцыю грамадства, і яны спачатку сталі нават ганяць тых людзей, якія там в тиктоках негатыўныя, які выказвалі пра пакістанцаў. А цяпер яны такімі заявамі, што, па-першае, яны у нас не разбалуюцца, там не будуць злачынства рабіць, у нас, маўляў, дыктатура такая сур'ёзная, а па-другое, мы прывезем там, ледзь не што, прафесаров і дактароў, это смешна, самых найлепшых. Хотя и такие едут, конечно же. Так, днями Министерства финансов, только вот бачу, что черговый раз, уже другі на моей памяти за апошнія паўгады, так нясмела выказалася, каб можа все-таки прадбаць пра вяртанне тых кваліфікаваных кадраў, якія раней выехалі з Беларусі. І што яны сказалі? Самих беларусаў. Такая рекомендация у іх была. Это не рекомендацыйна, каб некія там праблемы в Украине. Так, але ўлада не ідзе ў гэты бок. А вельмі шмат энергіі губляе вось на гэтыя 150 тысяч пакістанцаў. Гэта ж неэфектыўна і для эканомікі, больш размоваў. Відавочна, ўлада разумее, нейкі, умоўна скажем, эканамічны блок, што, хацелася бы вярнуць тых беларусаў, якія паўцякалі. Чым мы паўцякалі? Пераважна ж за эканамічна-сацыяльных і найперш палітычных прычынаў. Каб вярнуць это што? Это трэба змяніць уладу, спыніць рэпрэсіі, перастаць сажаць тых, хто вяртаецца в Беларусь. А все гэта адбываецца, і наадварот, людзі працягваюць з'язджаць, ніякага вяртання назад не бывае. Нават людзі, якія, можа быць, і не так уж цудоўна уладкаваліся па-за межамі Беларусі, і, можа быць, недзе задумваюцца вярнуцца, але яны бачаць, што адбываецца, што за кожны лайк іх могуць пасадзіць, і яны проста баяцца вяртацца. Пакістанцы яшчэ не ведаюць пра гэта. Так, атрымоўваецца, што проста ўлады не пралічылі гэтае пытанне, не прадумалі яго вось з гэтым запрашэннем пакістанцаў. Як і з бульбай. От як ты лічыш? Не, я не зусім так. Я лічу, што, па-першае, мігранты это будуць,
яны стратэгічна, калі не хапае Беларусі сотняў тысяч, якія з'ехалі пасля 2020 года, это будзе запаўняцца мігрантамі. Іншая справа, што лепш за ўсё было беларускім уладам, каб гэта былі не нейкія сканцэнтраваныя прадстаўнікі адной краіны, а каб это былі там патрошку адусюль, каб яны не стваралі там землячества, каб яны не стваралі там, можа быць, нават арганізаванай нейкай злачыннасці і не стваралі гэта самае сацыяльнае напружанне. Ну, а калі там сустракаўся Лукашенко, он ж кожны раз сустракаецца з Кітаем, он нешта наабяцае Кітаю. Сустракаўся з пакістанскім лідарам, он наабяцаў пакістанскаму лідару, а Пакістан вядомы тым, што ён з'яўляецца такой вось экспарцёрам мігрантаў ва многія краіны, і там, конечно, многа працоўнай сілы, і яны шукаюць, куды бы ее размеркаваць.